Стадыён «Локомотив» знаходзіцца ў самым цэнтры горада. Тут праходзяць трэніроўкі футбольнага клуба «Баранавічы», матчы першай і другой лігі, а таксама займаюцца навучэнцы спортшколы. Стан стадыёна ўжо даўно жадаў лепшага, тым больш, што па многіх паказчыках ён не адпавядаў сучасным патрабаванням. Але ў хуткім часе «Локомотив» будзе не пазнаць. Тут распачаліся работы па рэканструкцыі і мадэрнізацыі аб'екта. В этом году нам удалось построить и ввести в строй запасное поле с искусственным покрытием. В настоящий момент происходит реконструкция стадиона, очень значимого для жителей города объекта. В будущем планируется еще полномасштабное футбольное поле с искусственным покрытием на другом стадионе, возле Дубова спорт. И все это невозможно было выполнить без государственной поддержки. Па папярэдніх разліках на тое, каб прывесці стадыёну належны стан, спатрэбіцца каля 9,5 мільёнаў рублёў. Для гэтага будуць прыцягнуты як бюджэтныя сродкі, так и сродкі спонсоров. Благодаря начатой реконструкции на нашем стадионе будет улучшено качество поля, будет отцентровано поле по отношению к трибунам, будет сделан автоматический полив поля, что даст возможность содержать его в хорошем состоянии. Будет улучшено подтрибунное помещение, будут раздевалки более просторными и количество раздевалок увеличится. И благодаря всей этой реконструкции на нашем стадионе можно будет проводить игры высшей лиги. Вялікія надзеі на рэканструкцыю стадыёнаў складае і каманда футбольнага клуба «Баранавічы», які, дарэчы, сёлета адзначае сваё 75-годдзе. Зараз каманда ў другой лізе, дзе пасля першага тура займае пазіцыю лідара. Давно мы все, конечно, ждали этого, что начнется реконструкция. Изменится поле, изменится ход подготовки, более лучше станет. Совсем другие цели можно уже будет ставить перед командой и их выполнять. Падчас рэканструкцыі будзе таксама праведзены капітальны рамонт і перапланіроўка трыбун, адноўлены інжынерныя сеткі і сістэмы асвятлення, з'явіцца сучаснае табло з магчымасцю паўтора гульнявых момантаў. На стадыёне будзе і легкаатлетычны сектар, 8 бегавых дарожак і пляцоўка для прыжкоў у даўжыню і вышыню. Таксама плануецца адкрыццё фітнес-цэнтра з трэнажорнай залай. Работы на аб'екце плануецца завяршыць да канца наступнага года. Алена Ракуць, Людмила Салзина, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».